У Івацевічах у мясцовага жыхара ў гаспадарчай пабудове праваахоўнікі знайшлі больш за 600 літраў спірта утрымліваючай вадкасці. Не маючы дзяржрэгістрацыі і ліцэнзіі, мужчына рэалізаваў 16 літраў каньяку і імпартнай вытворчасці. Бутэлькі не былі прамаркіраваныя акцызнымі маркамі Рэспублікі Беларусь. Пазней падчас санкцыянаванага агляду у прадаўца праваахоўнікі выявілі буйную партыю алкаголю розных брэндаў. А ў Пружанскім раёне мясцовыя супрацоўнікі райаддзела міліцыі і падраздзяленні міліцыі спецыяльнага прызначэння ў лясным масіве выявілі міні-завод па вытворчасці самагона. Там было знойдзена звыш 4 тонн брагі. Махляры маскіруюць самаробны алкаголь і пад элітныя напіткі. В Ивацевичском районе, тоже у местного жителя, было в хозпостройке обнаружен контрафактный алкоголь, который составил 861 литр. В настоящее время назначены проверки и экспертизы. Но согласно упаковкам, то есть если мы с вами внешне посмотрим на упаковку, то создается впечатление, что внутри упаковки находится хороший элитный, например, коньяк или виски. Употребление такого алкогольного напитка может стоить вам не только здоровья, но и жизни. Усяго з пачатку года праваахоўнікі Брэскай вобласці ўжо затрымалі звыш 9 тонн нелегальнага алкаголю. Па законе за захоўванне звыш 5 літраў алкагольных напіткаў без акцызных марак прадугледжаны адміністрацыйны штраф да 100 базавых велічынь.